На великодныя выходныя беларуская чыгунка павялічыла колькасць пасажырскіх цягнікоў праз наш горад, але, відаць, цягнікі не вытрымалі напругі. 260 чалавек сталі ахвярамі паломкі лакаматыву. Дызель-цягнік задыміўся каля станцыі Пагодзіна. Гэта станцыя горада Горкі. Лакаматыўная брыгада спыніла пасажырскі цягнік і выклікала ратавальнікаў, калі адчула пах дыму. У выніку машыністы самі змаглі патушыць пажар да прыезду брыгады. Пасажыраў даставілі на патрэбную станцыю з затрымкай у 2 гадзіны. Гэтае здарэнне адбылося 26 красавіка, а 29 цягнік на Воршу спыніўся каля Барысава. На гэты раз праблема не з самім саставам, а з аўтамабілем МАЗ. Грузавік з маніпулятарам, пераязджаючы чыгуначны пераезд, закрануў электрычныя драты, якія сілкавалі электрычку. У выніку 3 пасажырскія цягнікі выбіліся з графіку. Найбольшая затрымка склала 2,5 гадзіны. Гэтая аварыя адбылася каля 15 гадзіны дня, і толькі каля 20 гадзіны паломка была цалкам выпраўленая, як паведаміў афіцыйны сайт беларускай чыгункі.